Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, падчас гэтай святой імшы молімся в наступнай інтенції. Апостольський рух Маргаритка дякує Пану Богу за святароў, якіх кожны дзень атуляе маргариткавай малітвай. Біскупа Антонія, ксяндза Віталія, ксяндза Валерія, ксяндза Юзефа, ксяндза Рышарда, ксяндза Сергія, ксяндза Адама, айца Александра, а таксама за сястру Марію. Просім для іх у Пана Бога дароў Духа Святого, апекі Найсвятейшай Панны Марыі, айца Фабіяна, здароўя, мудрасці і дасканаласці. В наших молитвах таксама вспомним и попросим Божьего благословения, опеки Маці Божией для Елены в день народжения, так само для ее родных и близких. Так само отуляю сегодня в своих молитвах усіх выпускников, столпедчины. Нехай Бог усемогутный благословить их у дорозе, новой, не то что новой дорозе, у продолжения той дороги, покойно идут праз усё свое жыццё. Перапросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, что сгрешил я вельми думками, Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, крыница всякого добра, выслухай наши покорные просьбы. Освяти наш розум, каб мы познали тое, что праведно, и с Твоей допомогой это выконвали, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и які с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Чытанне першай кнігі валадарстваў. У тыя дні, калі Ілля прыйшоў да Божай гары Горэб, ён увайшоў у пячору і скіраваў Пан да яго слова, кажучы: «Выйдзі і стань на гары перад абліччам Пана, і вось пройдзе Пан, і будзе перад ім вецер вялікі і моцны, які разрывае горы і крышыць скалы, але не ў ветры Пан, а пасля ветру будзе землятрус, але не ў землятрусе Пан. Пасля землятрусу будзе агонь, але не ў агні Пан. Пасля ж агню шум ціхага ветру». Пачуўшы гэта, Ілля прыкрыў твар свой плашчом і выйшаў з пячоры і стаў пры ўваходзе да яе. І вось голас кажа яму: «Што ты робіш тут, Ілля?» Ён адказаў: «Я палаю руплівасцю дзеля Пана, Бога магуцяў, бо сыны Ізраіля пакінулі твой запавет, разбурылі твае ахвярнікі і прарокаў тваіх пазабівалі мячом. Застаўся я адзін, але яны шукаюць і майго жыцця, каб забраць яго». І сказаў яму Пан: «Ідзі, вяртайся сваёй дарогай праз пустыню ў Дамаск, і калі прыйдзеш, намасціш Газаэля каралём Сірыі, Егу, сына Намсі, намасціш каралём Ізраіля, і Елісея, сына Сафата з Абель-Мегуля, намасціш прарокам замест сябе». Гэта Слова Божае. «Буду шукаць Твайго аблічча, Пане, буду шукаць Твайго аблічча, Пане. Пачуй, Пане, голас мой,
Калі я клічу, змілуйся надо мною і адкажы мне. Пра цябе, кажа маё сэрца, шукайце ягонага аблічча. Буду шукаць твайго аблічча, пане. Буду шукаць твайго аблічча, пане. Не хавай ад мяне свайго твару, слугі свайго не адкідай у гневе. Ты моя дапамога, не адкідай мяне. Буду шукаць твайго аблічча, пане. Веру, што ўбачу дабрыню пана у краіне жывых. Спадзявайся на пана, будзь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на пана. Буду шукаць твайго аблічча, пане. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Зяяце, нібы светачы ў свеце, трымаючы слова жыцця. Аллелуя, аллелуя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Вы чулі, што сказано? Не распуснічай. Я ж вам кажу, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну, ужо ўчыніў з ёй распусту ў сэрцы сваім. Калі правае вока тваё спакушае цябе, вырві яго, адкінь ад сябе, бо лепей табе, каб загінуў адзін з тваіх членаў, чым усё цела тваё будзе кінута ў гіену. І калі правая рука твая спакушае цябе, адсячы яе, адкінь ад сябе. Бо лепей, каб калі адзін з тваіх членаў загінуў, чым усё цела тваё пойдзе ў гіену. Сказано, калі хто адпускае жонку сваю, няхай дасць ёй разводны ліст. А я кажу вам, кожны, хто адпускае жонку сваю, акрамя як з прычыны распусты, то і робіць яе распусніцай. А хто жэніцца з разведзенай, той распуснічае. Гэта слова Пана. Хвала. Сядьте на одну хвилину, поважаныя. Я хотел бы звярнуць, можа, такую маленькую увагу і цікавую увагу. Калі правая рука твоя спакушае цябе, адсячы яе і адкінь ад сябе, бо лепей табе, каб адзін з тваіх членаў загінуў, чым усё цела тваё пойдзе ў гіену. Цікавыя словы. Калі чалавек памірае, мы говорим, что такое смерть. Смерть – это разделение души и тела. Душа ідзе на суд Божий, мы это добра ведаем, а тело, мы, як кажуть, тело мы вяртаецца туды, з чаго паўстала. То есть прахом ёсць, і ў прах вернешься. У кнізе Езахіэля мы читаем про воскресение, калі вяртаюцца целы з касцей, калі кость. Там вельмі цікавая такая сцена вяртання да жыцця народа. Есть як бы такое пророцтва будучага воскресення. Але чаму Христос сказаў, чым усё цело твоё пойдзе ў гіену? Вось гэта цікавыя словы. Калі наша душа ідзе да Бога, далей пытанне сабе паставім. Цела ідзе на могілкі, як мы гаворым, у землю. Чаму Христос кажа пра цела? Ёсць два такія, можам назваць два такія разуменні гэтага. Чаму два разумення? Першае разуменне. Мы помнім, што у Бога часа нема. У Бога часа нема. І тое, што ў воскресне будзе па-за часам, так называемая вечнасць, у вечнасць мы не можам патрафіць, таму што мы не можам патрафіць у вечнасць, як бы кажам, наша душа, але вечнасць яна існуе. Яна існуе ўжо. Пытанне, калі яна будзе існаваць, мы чакаем воскресення. Магчыма, ўжо ўсе цела воскрэслі, і яны ёсць у той, мы можам сказаць, у нейкім іншым вымярэнні жыцця нашага, іншым вымярэнні. То есть
Божым такім вымярэнні. У Бога ўсё ўжыве, нездарма гаворыць, у Бога ўсё жыве. І, магчыма, ўжо адбылося гэта ўваскрасенне, толькі вось тут час яшчэ трывае. Калі будзе канец часа, не будзе канец часа, мы ведаем, што Христос сказаў, а ніхто, не анёлы Божыя, а не сын чалавечы. То есть толькі Бог Айцец ведае, калі гэта будзе заканчэнне так называемых часоў, калі час спыніцца. Што такое спыненне часу? Паважаныя, мы не можем тоже сказать, спынение часу, это зникне земля. Что, на земле только час? Час. А на Луне часу нету? А на Марсе часу нету? И кажут, а 10 там інших планетах, что часу нема? То есть весь сусвет пробывае у часе. Весь сусвет пробывае у часе. Усё, што мы глянем наверх, яно ўсё ў часе. Усё ў часе. То есть там усё матэрыя, всякая матэрія, яна ўваходзіць у свой час. Мы не скажем, што там на той планеце часу нема. Там, дзе час ідзе назад. Божае вымярэнне гэта іншае, гэта вечнасць, гэта па-за часам. Божае вымярэнне, гэта іншае, гэта вечнасць, гэта па-за часам. І пытанне заўсёды цяпер паўстае адзінае, вельмі простое. Што з нашымі целамі адбываецца у пазачассе? Цяпер можа быць таксама іншы адказ на гэтае пытанне. Чаму Христос гаворыць цела? Таксама як бы прадказваючы, што тыя цярпенні, якія будзе чалавек адчуваць, яны будуць падобныя, як да цярпенняў у целе нашым. Напрыклад, і кажуць, усунь руку ў агонь. Як адчуваеш сябе ў гэты момент? Конечно, боль неапісуемая і так далее і таму падобнае. Што вось пэўная боль есть, прысутнічае боль. Так вось Христос параўноўвае цярпенні пекельныя з боллю ў целе. То есть як бы мы, толькі адна есть прычына, адна есть нюанс, можам не прычына, нюанс такі, вось гэтых цярпенняў, што калі цела ў часе можа памерці, то цела без часа не памірае. Як бы троху у нейкім сэнсе папярэджвае нас Езус Христус пра сілу гэтых цярпенняў, дзе, каб мы зразумелі, што цярпенні гэтага свету ў параўнанні з тымі цярпеннямі, гэта нішто. Христос не адзін раз гаворыць пра гэта, што гэта нішто. Што тут яно закончыцца, можа смерцю цела закончыцца тое ці іншае цярпенне, а там няма смерці, і там яно прадаўжаецца. І калі мы чытаем аб'яўленні сястры Фаўстыны, аб'яўленні іншых святых, дзяцей фацімскіх і так далее і таму падобнае, мы бачым, што адбываецца. Што адбываецца з целам, што адбываецца з чалавекам. Увогуле не целам, а чалавекам. Так. Таму якія цярпенні, праз якія цярпенні ён праходзіць. Затое выдавалася за нейкія, можа, недарэчнасці ці што, і для нас прыходзіць часамі ў галаву, а што гэта такое, тут незразумелае нешта такое. Але, паважаныя, Святое Пісанне есть Святое Пісанне. І мы павінны чытаць Святое Пісанне, вывучаць Святое Пісанне. І тое, што Христос гаворыць, усё споўніцца, а ні адна йота, ні адна рыска, ні адна кропка не пра мяне. Усё споўніцца. Тут заўсёды для нас вось такое пытанне вельмі цікавае, яскравае пытанне, як жа гэта ўсё будзе. Яшчэ раз паўторю, гэта не то, каб настрашыць, каб мы жылі ў страху, але каб мы жылі ў Богу, у веры, бо Бог не з'яўляецца страхам, Бог з'яўляецца добром, і Бог хоча, каб мы пераадалелі вось тое, што нас цягне да страху, тое, што нас заставляе баяцца, то есть грэх нас заставляе баяцца, грэх, і выключна зло нас заставляе баяцца, недобрае нас заставляе баяцца, а
Бог не заставляе баяцца чалавека. Ён папярэджвае, каб мы не баяліся таго, а жылі по правилам Божьим, каб стараліся жыць по правилам Божьим. Поэтому тоже Христос сёння папярэджвае пра нашыя не толькі думкі, пра нашыя намеры, пра нашыя паводзіны. Гэта звычайнае чалавечае, але гэтае звычайнае чалавечае дасягаецца таксама адданнем Богу. І гэта адносіцца не толькі там да жанчыны ці да мужчыны, гэта адносіцца да чалавека, якім ён ёсць, і да жанчыны, да мужчын. І няхай Пан Бог усемагутны благаслаўляе нас. Амен. Падзякуем Богу за дары Яго дабрыні і ўзнясём да Яго праз пасрэдніцтва Ісуса Христа нашыя малітвы. Молимся за будешь читать? Или ты учился? Нет, так. Молимся за біскупаў касцёла, каб яны аказвалі прэзбітарам і вернікам адпаведную духоўную падтрымку. Цябе просім. Молимся за суддзяў, якія выносяць прысуды, каб яны заўсёды былі верныя праўдзе і свайму сумленню. Молимся за ўсіх несправядліва асуджаных людзей. Іх так много, і памолімся за несправядліва асуджаных святароў. Няхай Христос Пан дасць ім сілы моц вытрымаць несправядлівасць. Ну а тых, хто судзіць, суддзямі можуць быць не толькі тыя, што сядзяць у судзе, мы таксама з вамі. Нехай Пан Бог, калі судзім несправядліва, дасць нам шлях навяртання. Цябе просім. Молімся за людзей, якія апынуліся ў алкагольнай залежнасці, каб Бог дапамог ім зразумець сапраўдны сэнс жыцця. Цябе просім. Молімся за людзей, якія павінны прыняць важнае жыццёвае рашэнне, каб яны зрабілі выбар згодны з воляй Бога. Цябе просім. Просім Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай для Імены ў дзень нараджэння, таксама для родных і блізкіх. Цябе просім. Апостальскі рух Маргарытка дзякуе Пану Богу за святароў, якіх кожны дзень атуляе маргарыткавай малітвай. За біскупа Антонія, ксяндза Віталія, ксяндза Валерія, ксяндза Юзафа, ксяндза Рышарда, ксяндза Сергея, ксяндза Адама, Айца, Александра, а таксама хто такі айцец Александр? Ксяндза Дмітрія таксама. Ну, добра, хорошо. А таксама за сястру Марыю. Просім для іх у Пана Бога дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны і айца Фабіяна. Здароўя, мудрасці і дасканаласці. Цябе просім. Я толькі што атрымаў такую вядомасць, памёр, меў інфаркт адзін мой такі добры сябра, італьянец, ён тут жыў у Мінску доўгія часы, калісьці так вельмі часта прыязджаў, мы з ім добра знаёмыя былі, піцу заўсёды прыязджаў, мне гатаваў, ну не гэта той, што тут быў, там другі, вось, доўга знаёмыя былі з ім, няхай Пан Бог усемагутны дасць яму спачын духовы. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы здолелі ў кожнай жыццёвай сітуацыі захаваць спакой і моцную веру ў Божы провід. Цябе просім. І прашу Бога супакою свеце, святло Духа Святога. Няхай Дух Святы сваёй моцай, сваёй сілаю зыдзе і ў тыя головы трошачкі ударыць моцна, зверне гэтыя головы, іхнія душы да добра, каб яны нашлі ў сабе шлях для таго, каб спыніліся гэтыя войны, асабліва вайна ва ўкраіне. Цябе просім. Я малюся за ўсіх ахвярадаўцаў, просячы благаслаўлення для іх. Цябе просім. Добры Божа, мы верым, што усе, за каго мы сёння молімся, атрымаюць Тваю айцоўскую дапамогу.
Дзякуем Табе за гэта праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Благословен Ты, Иисус. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог, а Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, глянь ласкаво на наше служение и прими дары, які ми Тобі складаємо, і вмацуй нашу любов'ю. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. Угору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Боже, Ты праз свайго мілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні свае адрадзіў яго да новага жыцця, таму служыць Табе ўсё стварэнне. Праслаўляе Цябе ўсе адкупленыя, аднадушна благаслаўляе Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу, з радасцю усклікаючы: святы, сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, чакаючы другого прыйсця,
С подякою складаем Табе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твайго касцёла и прими яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе. Каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоими, найперш Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабианом, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нештомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым мацаваць у вере и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с ущими бискупами, ущим духовенством, ущим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх хрещених по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер, и всех, кто власти Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, а разом з ними завжди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого дорвеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей. Каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твой. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокойства. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай да поможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Баранку Божий. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Бог есть любовь, и кто живе в любови, той живе в Богу, и Бог у им. Молимся. Милосердный Боже, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволит нас от схильностя до зла. І веди на шлях цнотов праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. И идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле,